Даражэнькі ты мой, такі святы вечар. Так добра нам з табой удваіх, але ж лепей было б, каб людзі прыйшлі, нашы суседзі, да нас, да нашага стала, є такое, які стол у нас сёння быў. Так, абяцалі прыйсці, можа, прыйдуць. Ну, дай Пачакаем Божа, будзем трошкі. чакаць. Яны абавязкова прыйдуць. А у нас тут усё гатова? Усё, Ну і добра, ну і добра. Идем, дорогие девочки, гармонист нас пригожий, играет нам припевочки. Добры вечар, добры вечар. Заходзьце, калі ласка. Калі ласка, праходзьце, даражэнькія, за стол садзіцеся. Сядайце за стол, хтосьці да нас яшчэ Хтосьці ідзе. стукае. Гэта ж суседка Добры наша. вечар, добры вечар. А ці можна да вас на калядныя вячоркі? Я тут праходзіла міма радам, да чую, такая музыка гучыць вясёлая. Ці можна з вамі пасядзець Ой, і парадаваць? дарагая ж суседачка. Калі ласка, даражэнькая, Агатачка, заходзь. заходзь, калі Дзякую. ласка, Ой, да нас. мая дарагая. Муа. Муа. О, ой, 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 за мной, за мной. Сусед мой. Ой, Ой, мая даражэнькая. Усё, дзякую, дзякую. Заходзь, калі ласка, сядай да нашых. За сталом засяду. Сядь. І вось я вам распавядаю, як калісьці святкавалі каляды. Дык вось на каляды, калі гаспадынька вынімала куццю з печы, дзеткі залезлі пад стол і кокалі там курачкай квактукай альбо спявалі пеўнікам, а маці ім сыпала семкі, каб куры несліся і было шмат яек, і каб многа куранятак было. Вось, а яшчэ. Вельмі цікава. Ну так. А яшчэ ў гэты перыяд жанчыны звівалі у клубкі ніткі. І як мага большыя і каб капуста была радзіла мацнейшая, добрыя качаны завязваліся, вось. Ну, добра. Ну, а тады яшчэ я вас хацела трошкі парадаваць. Вось хачу для вас распавядаць такую байку старадаўнюю, стары калісьці якая была. Вось заходзіць адзін селянін да пана і бачыць, што той, як паеў, ды перавярнуў міску вверх дном. А селянін і пытае: «Паночку мой, а чаму ж это вы перавярнулі міску?» А пан і кажа: «Гэта значыць, што я паеў». А ён кажа: «А, вось яно што! А я то думаю, чаму моя свиня, як паесць, ды карыта пераверне?» Вось гэта да. Вось. Ну, а тады пан і кажа: «Гляжу я на цябе, халоп, не інакш як асла перад сабою бачу». А ён ды кажа: «Не, паночку, так не можа быць». «А чаму?» «Таму што я не люстэрка». Вось гэта размова. Разумны быў у нас, які разумнейшы за пана был селянін. Это Ну, гэта размова. калісьці было. А цяпер я сучасну вам раскажу такую гумарэску. Вось прыехала да адной бабулі ў вёску унучачка. Ну і яна на скутары прыехала, бо она недалёка жыла. Ведаеце, это такі ровар цяперашні, аўтаматычны. Ну і кажа, электрычны. Ды кажа: «Бабуля, праедься». А: «Ну добра, давай». Ды села бабуля на той скутар, а ўнучка ёй і кажа: «Толькі, бабуля, каля крамы цішэй едзь, бо там ляжачы паліцэйскі». А бабуля і кажа: «Ну так калі ён хоча жыць, то няхай адпаўзе». Ой, да. Вось, добра. О, добрыя байкі. Ну, а можа, добрыя. давайце мы што-небудзь паспяваем? Заспяваем, заспяваем. А што Конечно, заспяваем? конечно. Ну, мы ж шмат песен ведаем, калішнія, калі то спявалі песню. Давайце такую, «Закукавала шэра зязюля». Давайце. Ой. Закукавала шэра зязюля у гаю, ой, заплакала люба дзяўчына. Не журыся, дзеўчына. Ой, не плач, не журыся, любая. Цябе адну я ўсё ж кахаю, табе я шчыра прысягаю. Люба маленька, люба ты мая. Табе адну кахаю, табе я шчыра прысягаю. Міла, міленька, люба ты мая. Ой, любы мой, а я навек твая. Цудоўная песня. Ой, якія песні Ой, як добра спявалі. вы спяваеце. Нашы продкі добра спявалі, але ж і мы не горш, праўда? А можа, яшчэ хто-небудзь якую-небудзь гумарэску добра ведае? Валодзя, я чула, што ты ўмееш добра размаўляць і распавядаць гумарэскі. Сядзі нам і раскажы, калі ласка. Я жениться захотел, а кутка своего не имел. Сам себе сутешил, буду жить у теще. И пошел я в тещин дом послухмяным примаком. Аж на бачу, теща бере меня у клещи. Много спал, да много пил, мало сена накосил, много слов намолол, мало дров наколол. Вось, братки мой, лёс які. Закажу десятому, чим идти у примаки, лепей неженатому. Вось як. О. А на гэты конт у нас і песня была, дык я чула, што гаспадар наш вельмі добра Лявон спявае яе. Калі ласка, калі ласка, калі ласка. Заспявай, заспявай, а мы табе дапаможам. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, я примак, ой, я примак, и всё гора знаю. Кулачики, подбачики, да й спать и лягаю. Эй, цвіце, цвіце, таранчина, ягодок немає, а хто примак не быває, той гора не знає. Цвіце, цвіце, чарамшина, ягодок немає, а хто примак не быває, той гора не знає. Пагодзіце мяне, людзі, што я распяваўся. Мой татулька такім быў, і я ў яго удаўся. Я з табой называецца, калі цешыш пакуды, весялей спяваецца. Обладала баба деда, распанула догола. Деду страшно вельми стало, думаю, смерть ему пришла. Ой, детка ты мой, а я бабка твоя, корми меня ногами, как я Ой, за песни, за припевки полюбили меня девки, за приемный голосок подарили поясок. Наши бабы любят гроши, мужики горелку, а мне танки танцевать, танцевать Ой, дзяўчаткі мае, сыраежачкі, пасаліў бы я вам не мадзежачкі. Мы спеваем вам песенки хорошие. А теперь мы вас попросим, чтобы нам похлопали. Паважаныя гаспадары, нам вельмі прыемна было сёння разам з вами было пасядзець за гэтым святочным сталом, паспяваць песні, пагутарыць, паслухаць байкі. І хачу вельмі выразіць вялікую ўдзячнасць ад усіх нас вам. Дай Бог, каб было здароўе і дзецям, і маці, і бацьку, і каб ваша хата заўсёды была б гасцямі багата, каб вы жылі ў дастатку, каб быў у хаце дабрабыт, радасць і заўсёды збіраліся за вашым святочным сталом самыя лепшыя, самыя добрыя госці, і каб былі ў вас самыя, што ні на ёсць, добрыя сябры. Дзякую. Дзякуй вялікі, даражэнькі. Вельмі Дзякуй. прыемныя словы. Дарагая суседачка, ага. Где не едем, где не едем, мы не минаем, я танцуем, но не пьем, а у гостя гуляем. Чарка на пасашок, на морозе кожушок, а за ей черговая, черга главлювая, чарка на пасашок, на морозе кожушок, а за ей черговая, черга главлювая. І няма такога дня, каб было без свята, што ні госці, то родня, не пустеет хата. Чарка на пасашок, на морозе кожушок, а за ей черговая, черга главлювая, чарка на пасашок, на морозе кожушок, а за ей черговая, черга главлювая. І знаёмскае жыццё, встречи ды расстанні, пасля чаркі.